І руська шляхта не хотіла, як кажуть, голосувати за те, щоб тільки була Польща і Литва, щоб була країна двойга народу, а хотіли, щоб була тройга народів. Козаці są traktowani так, як волоси і Калі казакоў трактавалі як валасы і ногці, калі трохі выраслі, то трэба абразаць. Чаму ўсё ж такі казакі выбралі Маскву? Калі раптам сабе уявіць, што яны выбралі б не Маскву, а, напрыклад, Вільню ці Варшаву, як могла бы пайсці гісторыя? В принципе, чернь всегда нетрудно разбудить. Мы видим и сегодня, как в разных странах поднять там разными лозунгами, это нетрудно. Константин Поклонский, ён ствараў полк беларускі, які сапраўды быў фрагментам такой беларускай казацкай гісторыі. Напэўна, гэта адзінае можна называць беларускім казацтвам. Спадарства, вы ў эфіры Белсата. Я, Павел Мажэйка, вітаю вас і запрашаю на чарговыя дэбаты «Інтэрмарыум», дэбаты гісторыкаў і знаўцаў падзеяў усходняй Европы. Давайте пазнаёмімся з тэмай сённяшняй нашай дыскусіі. Калі ласка, на экран. Сярод шматлікіх трагічных падзей сярэднявечнай Еўропы ёсць падзея, якую мы, беларусы, у адрозненні ад нашых найбліжэйшых суседзяў, лічым малавядомай, недаследаванай, а таму чужой. Размова ідзе пра вайну украінскіх казакоў маскоўскай і шведскай дзяржаў з Рэччу Паспалітай. Вайна, якая ў 17 стагоддзі закранула мільёны людзей, змяніла карту ўкраіны і спрычынілася да геапалітычных зменаў у цэнтральнай ды ўсходняй Еўропе, дзе неўзабаве ўзмацніцца расійская імперыя і дагарыць Рэч Паспалітая. І актыўным удзельнікам і ахвярай гэтай вайны крывавага патопу сталася насельніцтва Вялікага княства Літоўскага. Усё пачалося на тэрыторыі Украіны з чарговага ўздыму казацкай няскоранасці ў 1648 годзе, на чале якога апынуўся вядомы гетман Богдан Хмельніцкі. Але звыклы казацкі бунт хутка перарос у шматгадовую вайну. Біліся паміж сабой дзяржавы і народы, але таксама адчайна супраць шляхты біліся сяляне разам з казакамі. Падчас вайны ў гетмана Хмельніцкага з'явіўся план стварэння новай дзяржавы, у межы якой яны хацелі ўключыць беларускае Падняпроўе і Палессе. Наша гісторыя магла пайсці іншым шляхам. З вясны 1648 года Богдан Хмельніцкі пачаў засылаць у паўднёва-ўсходнія раёны ВКЛ сваіх агітатараў, а затым і казацкія загоны, якія распачыналі тут баявыя дзеянні. З'яўленне казацкіх загонаў, на чале якіх было немала беларусаў, палкоўнікі Бутрым, Грамыка, Крычэўскі, Ждановіч, Нячай, Хведаровіч, пацягнула за сабой масавае далучэнне да іх сялянства і мяшчанства. Ужо летам 1648 года на поўдні і ўсходзе Беларусі пачалася шырокая узброеная барацьба казацка-сялянскіх аддзелаў супраць шляхты, купцоў, магнатаў і каталіцкага духавенства, паступова перарастаючы ў грамадзянскую вайну. Жыхары Гомеля, Мазыра, Лоева, Рэчыцы і Турава усе паказачыліся і пакляліся адзін другому стаяць да апошняга. Казакі занялі таксама Чачэрск, Брагін, Бабруйск, Чэрыкаў-Пінск, іншыя беларускія гарады. У выніку ваенных дзеянняў вялізныя абшары паўднёва-ўсходняй Беларусі былі спустошаны і выпалены. Зляканая шляхта ўцякла пад Наваград, Кігародню, каб там аб'яднацца вакол польнага гетмана Януша Радзівіла і пачаць антыказацкую дзейнасць, якая скончылася перамогай і захопам Кіева войскамі ВКЛ. Бітва за нацыянальную незалежнасць і свяшчэнная вайна за праваслаўную веру, псеўданавуковая метафора барацьбы за аб'яднанне з брацкім расійскім народам, эпахальная старонка адраджэння ўкраінскай дзяржавы. Вось некалькі галоўных ракурсаў бачання гэтай эпохі ў навуцы і свядомасці нашых суседзяў, палякаў ды украінцаў. Украіна зрабіла з гэтай падзеі нацыянальны міф, Польшча – нацыянальную трагедыю. Але як было з Беларуссю і на Беларусі ў той вельмі складаны час? У савецкія часы гэтыя падзеі прадстаўляліся як антыпольскія, антыліцвінскія, антыфеадальныя. Нібыта беларусы з казацкай дапамогай паўсталі супраць нацыянальнага і рэлігійнага ўціску, каб рэалізаваць сваю адвечную мару, аб'яднацца з брацкім расійскім народам. Прадстаўлю сённяшніх гасцей. Злева ад мяне Міраслаў Нагельскі, доктар гістарычных навук, гістарычны інстытут Варшаўскага універсітэта. Вітаем. Геннад Цыганович.
доктор гістарычных навук, Цэнтр беларускіх студыяў, таксама Варшаўскага універсітэта. Вітаем. Справа ад мяне Тарас Чухліб, таксама доктор гістарычных навук, Інстытут гісторыі Украіны, Нацыянальнай акадэміі навук Украіны. Вітаем. Доброго дня. І Элмантас Мейлюс, доктор гістарычных навук, Інстытут гісторыі Літвы, Вільня. Вітаем. Як вы ўжо маглі заўважыць з сюжэта, мы задаліся такой, можа быць, спадзяёмся, удзячнай справай вернуць месца казакаў казацтва ў гісторыі Беларусі, ну і шырэй ВКЛ, таксама Рэч Паспалітай. Бо не будзе перабольшваннем, калі скажу, што гэта месца на сёння альбо забыта, альбо невядома, хаця роля казацтва і казакаў у нашай гісторыі аграмадная. Пытанне, як нам ставіцца да казацтва, да казакаў, і як пра іх гаварыць, як іх таксама ацэньваць. Давайце мы тады разберемся, што кожны з нашых дзяржаваў разумеюць пад словам казак і пад з'явай казацтва. Спадар Геннадзій Цыганович, пачнем ад вас. У Беларусі ў прынцыпе не было казацтва як такога, свайго казацтва. Таму што тут адразу трэба раздзяліць казакоў як фармацыю вайсковую на службе дзяржаўнай, якія, натуральна, былі з 16 стагоддзя, і казакоў як вольны стан. Проста ў Беларусі не было тых прыродна-геаграфічных умоў, якія былі ў Украіне. Казацтва ўзнікае дзе? На ўскрайку, ў шырокіх прасторах, там, дзе няма дзяржаўнага кантролю, ні ў Беларусі, ні ў Літве, ні ў кароне польскай, яны проста не маглі з'явіцца. І казацтва у Беларусі ніколі не атрымала такой ідэалізаванай ацэнкі, не рабілася такім міфам, як у Украіне. У нас нават у такіх апалагетаў праваслаўя, скажам, як у Апанас Філіповіч, вядомы беларускі монах, які абараняў праваслаўную царкву ад уніятаў, ад каталікоў, таму што яна сапраўды была тады прыціснутая. Нават ён ацэньваў казацкую вайну, прыватнасці Хмельніччыну, як непатрэбную. Нават самыя паказачаныя беларускія паветы, такія як Пінскі ці Мазырскі, там у самы разгул Хмельніччыны частка насельніцтва, частка гарадоў падтрымлівала, частка была супраць, у тым ліку нават праваслаўных мяшчан і праваслаўных сялян. І ўдзельнічала ў барацьбе на баку Януша Радзівіла, які змагаўся з казакамі Хмельніцкага. Адным словам, яны не атрымлівалі такой шырокай падтрымкі, як в Украіне, зноў жа, з той вельмі сур'ёзнай розніцы, не толькі геаграфічна-прыроднай, а і з гістарычна-сацыяльнай. Мне здаецца, што у Беларусі, у Вялікім княстве Літоўскім і антаганізм сацыяльны, нацыянальна-рэлігійны быў на градус ніжэйшы, чым на землях Украіны. Nie jest to jednoznaczne, że Гэта не адзначана, што запарожская казаччына пасля 1648 года давяла фактычна да ўпадку Рэч Паспалітую. 6 гадоў жа ніхто не перашкаджаў. У 1654 годзе пачалася вайна з Масквой, а ў 1655 са Швецыяй, і ніхто, беручы пад увагу зразумела фінансавыя, палітычныя абмежаванні, не здолеў заключыць хоць якую дамову з Богданом Хмельніцкім. Адныя паразы, што пазней і прывяло да ўпадку Рэчы Паспалітай. Хочу звярнуць увагу абсалютна на іншы аспект, таму што запарожскія казакі, асабліва рэестравае войска, было патрэбнае Рэчы Паспалітай. Гэта былі танныя жаўнеры, дзейнічалі на ўсіх 3 тэатрах вайсковых дзеянняў, пачаўшы ад рубяжа 16-17 стагоддзяў, руска-інфлянскім, маскоўскім і ў абароне супраць татараў. А паколькі гэта быў танны жаўнер, а Рэч Паспалітая заўсёды мела праблемы з бюджэтам, яго з радасцю сустракалі ў арміі Рэчы Паспалітай, як кароны, так і Літвы. Але калі яны выставілі значна большыя патрабаванні, я дам толькі адзін прыклад. 1632 год. Канвакацыя. Гетман запарожскі Іван Кулага Петражыцкі высылае сваіх паслоў на Сейм. Чаго яны дамагаюцца? Казакі бароняць Рэч Паспалітую сваімі грудзямі,
Таму дамагаюцца мець права выбара прэтэндэнта на прастол. Гэта значыць, ішла гаворка аб Уладзіславе Жыгімонтавічы. Але як адрэагавала пасольская ізба і сенат? Мы ведаем з дзённіка Альбрэхта Станіслава Радзівіла. Калі казакоў трактавалі як валасы і ногці, калі трохі выраслі, то трэба абразаць. Адсутнасць паслядоўнасці ў разрастанні казаччыны, асабліва мова тут аб дымітрыядах, бо гэта быў такі пераломны момант, што з некалькі тысячаў маем ужо армію ў некалькі дзесяткаў тысяч. Хоць бы хоцім. Панад 40 тысячаў войска Сагайдачнага, якія знаходзіліся ў Хоцеме, пераўзышлі магчымасці Рэчы Паспалітай настолькі, што ў пэўны момант, калі пасля крывавых паўстанняў 1637-38 гадоў наступае ў Дзюхкосці так званы «Залаты мір» на Ўкраіне, а 1648 год – гэта той год, калі, уласна, супольнасць запарожскіх казакоў знайшла правадыра, які аказаўся лепшы за супрацьлеглы бок. І гэта пацягнула за сабой крывавае паўстанне, якое пазней перарасло, перанеслася на Вялікае княства Літоўскае. Гэта значыць на беларускія землі. То бок пытанне паўстання ці пратэсту узброенага крывавага казакоў супраць шляхты, супраць Рэчы Паспалітай было толькі пытаннем часу і пытаннем кіраўніка, знайсці кіраўніка адпаведнага водза, як кажа пан прафесор, так? Забываем аб адным, што былі розныя казаччыны. Казаччына – гэта і рэестравае войска, запарожская, на службе Рэчы Паспалітай, якое атрымлівае ўзнагароду. Ёсць казакі сечы з уласнай арганізацыяй, і ёсць таксама казакі ў прыгарадах многіх украінскіх гарадоў. А ў дадатак яшчэ казакі, якія ў аграмаднай колькасці былі жаўнерамі, а нават камандзірамі прыдворных войскаў магнатаў. Наливайка, Касінскі могуць быць прыкладамі. Добра, дзякуй. Гаспадар прафесор Мейлюс, ваша позиция тут. Ну, мне трудно говорить о казаках. В Литве, в принципе, их не было. А если говорить о всем Великом княжестве Литовском, то я в согласен с коллегой Геннадием, что это казаки в Великом княжестве Литовском импортованный продукт. И если Хмельницкий не посылал этих атаманов и отрядов и своих листов, эти пограничные, пинские, и гомельские там, и другие города и поветы, то, в принципе, наверное, вряд ли было бы какое бы восстание, мятеж какой-нибудь в Великом княжестве Литовском. Ну, гэта правда, але мы кажам таксама пра тое, і ў сюжэце прагучала, што вось гэта паўстанне казацка-сялянскае, яно, па вялікім рахунку, стала пачаткам, тут і прыклала руку да знішчэння ВКЛ, таксама Рэчы Паспалітай, і да ўзмацнення ролі Масквы. Это без сомнений. Это так, это начало краха. И уже после этих 54-67 года Жечь Посполита пошла как бы вниз и восстановить свое былое. Ну, там победа под Веднями, это последние такие штрихи, а потом, ну, стало как бы российской, чуть не вассалом. Дякую. Я додав би, що до того, що сказали шановні колеги, українські козаки з'явилися на теренах Великого князівства Литовського, на теренах сучасної Білорусі вже під час Інфлянської чи Лівонської війни 1570 років. І сьогодні, до речі, білоруські історики, які публікуються і в наших наукових часописах, опублікували дуже гарний матеріал, віднайшли реєстри цих козаків, які допомагали тоді воювати з Московським царством, князівством, яке претендувало, вони хотіли збирати руські землі, в тому числі і землі Великого князівства Литовського. І ми бачимо, близько там 300, 500, 600 козаків перебувають на службі, ну, якщо так говорити, у великих литовських князів. Потім тут ми говорили з паном професором Нагельським про те, що ще Северин Наливайко у відповідь на те, що, очевидно, це була домовленість з князями Острозькими, з князем Острозьким, що розпочинається Брестська унія, тобто частина православного світу, вона
підпорядковується апостольській столиці, Ватикану, і починається боротьба, і Северин Наливайко робить похід на територію Південно-Східної Білорусі. Ми знаємо, що були завойовані ще наприкінці 16 століття ряд білоруських міст. І, очевидно, Хмельниччина не першою була, коли козаки входять на територію Білорусі і Великого князівства Литовського. Але в ролі України ми можемо казати про те, що казацтво стало і становиться, і далі буде таким націотворчим міфом? Ну, ви знаєте, завдання історика боротися з міфами, і, очевидно, серед козаків, а козаки, вони ж не з'являлися з космосу, чи не були привнесені до України. Сьогодні, згідно з останніх досліджень, то серед козацької старшини близько 70-80% це була дрібна шляхта, середня шляхта, це були бояри, зем'яни, тобто це люди, які не були згідно Люблінського сейму, постанов Люблінського сейму і акту прилучень Київського, Братславського, Волинського воєвод, Підляща до корони польської. Ми знаємо, які дискусії були на Люблінському сеймі. І руська шляхта не хотіла, як кажуть, голосувати за те, щоб тільки була Польща і Литва, щоб була країна двойга народу, а хотіли, щоб була тройга народів, щоб Русь була на тих же самих правах, як Велике князівство Литовське, щоб було відроджена Київська Русь, держава великих київських князів. І це, очевидно, Сигізмундом III і польською литовською шляхтою було проігноровано. І Богдан Хмельницький, основні гасла визвольної війни Богдана Хмельницького були те, щоб урівняти Русь, руський народ, щоб було в рівних правах з польським і литовським народом, щоб козаки, правильно казав пан професор, щоб козаки були долучені до Сейму, щоб вони мали право голосувати за короля, щоб 4 православних митрополита засідали в Сенаті в польському спільно з католицькими архієпископами. Таким чином ми бачимо, що дуже багато білоруського населення, я погоджуюсь з паном Геннадієм, звичайно, частина білоруського населення, особливо шляхти, міщанства, не підтримало Богдана Хмельницького. Але навіть і частина шляхти, міщанства і селянства, ми знаємо загін Костянтина Поклонського, який був білоруським, певний час білоруським полковником. Ми знаємо інших шляхтичів, які підтримали Богдана Хмельницького, бо вони були православними. Адже Хмельниччина – це також була і релігійна війна. Ми забуваємо, що перед тим у Європі відбулася 30-літня війна 1618-1648 року, де воювали в основному католицький табір проти протестантського. І таким чином Хмельниччину ми можемо говорити про те, що Хмельниччина продовжила події 30-літньої війни, коли тогочасний світ, ранньомодерний світ, він поділявся за релігійними, так би мовити, вподобаннями на різні табори. Таким чином Богдан Хмельницький в Білорусі сприймається як, ми бачимо, навіть панегір, які в Вільні писали до Богдана Хмельницького, що він є керівник, є предводитель руського народу. А тоді білоруси і українці були, по суті, спільний народ. Вони були руські, вони були русини. І вже після Хмельниччини населення Білорусі почало визначатися в боротьбі з Московським царством і в боротьбі війська Запорозького, козаків з Московським царством. Була ж ціла українська московська війна на Білорусі. Професор, я хочу зрозуміти, от з ваших відказів, не вельмі докладно выразна прагучала, чаму все ж таки, што стало прычынай таго, што казацтва фактычна пачало грамадзянскую вайну, было незадаволенае ва ўласнай дзяржаве супраць уласнага народа? Спадар Геннадзій. Тое, што пачалося на Украіне, гэта, напэўна, лепш будуць трактаваць украінскія гісторыкі. Я толькі дадам да сказанага ўжо пра вобраз, імідж казакаў і іх ролю ў беларускай гісторыі. Цалкам слушна адзначыў калега Тарас, што украінскія казакі былі ў 16 стагоддзі рэестравыя, найманыя для ўдзелу ў вайне з Масквой, у інфлянскай вайне, і былі ў беларускіх гарадах, але яны тады якраз паказалі сябе ў такім негатыўным святле, таму што засталося вельмі шмат запісаў, сведчанняў і ў летапісах пра тое, як яны нядобра абыходзіліся з мясцовым насельніцтвам у гарадах беларускіх. Адтуль ты фальклор ідзе? Дзе фактычна казак заўсёды збольшага прадстаўляецца як у негатыўным светле. У разбойніка напэўна, ввогуле фальклор гэта такая складаная крыніца для гісторыка, бо ў фальклоры вельмі шмат і добрага вобразу казака ёсць. Але я б хацеў адзначыць, што Богдан Хмельніцкі
у духавенстве праваслаўным, напэўна, так успрымаўся сапраўды як патрон, як абаронца праваслаўнага, рускага, аднаго народу. Але ў звычайнага насельніцтва, у сялянства, напэўна, яны проста такой свядомасці палітычнай яшчэ не мелі. А ў мяшчан было рознае стаўленне да казакоў, і мы ўжо гэта гаварылі, хацеў бы проста адзначыць, што нават Канстантин Паклонскі, тут ужо згаданы, ён жа ж быў прынцыповым праціўнікам далучэння да свайго беларускага палка да украінскага гетманату. Ён ствараў полк беларускі, які сапраўды быў фрагментам такой беларускай казацкай гісторыі. Напэўна, гэта адзінае можна называць беларускім казацтвам. І ён заўсёды быў ярым праціўнікам Івана Залатарэнкі як галоўнага прадстаўніка казацкай улады, дакладней Богдана Хмельніцкага, у Беларусі. І ўрэшце рэшт, напэўна, таму, што сувязі царскага ўраду і Богдана Хмельніцкага былі важнейшыя, цар аддаў беларускі полк у падпарадкаванне Івану Залатарэнку, а Канстантин Паклонскі вярнуўся да ўлады Рэчы Паспалітай. Але гэта былі больш такія асабістыя непаразуменні, асабісты фактар, ці ўсё ж такі нешта большае, палітыка? Ой, я ведаю калег, якія спрабуюць трактаваць Паклонскага як свядомага палітычнага дзеяча, які спрабаваў ствараць беларускую дзяржаву ўжо тады, я б да гэтага быў больш стрыманы. Мы хапаемся за любую інфармацыю. Я разумею, сапраўды, для публічнай гісторыі гэта вельмі важна, але я б не ўзяўся. Я проста не бачу крыніцаў, каб адказаць на вашае пытанне, наколькі гэта было важнай ідэалагічнай справай, ці проста прыватныя нейкія канфлікты і разборкі. Спар, професор, як вы трактуеце, як у польскай гістарыяграфіі трактуецца, чаму ўсё ж такі казацтва ўшчало эту грамадзянскую вайну крывавую? Kilka była powodów, przede wszystkim... Было некалькі прычын. Перш за ўсё, узмацненне паншчыны. Чаму? Асабліва на правабярэжнай Украіне ідзе працэс каланізацыйны, які скончваецца, ў прынцыпе, у 40-х гадах, у той час, як на левабярэжжы ён пачаўся толькі ў 20-30-х. Я кажу аб лубянскай дзяржаве Ярэмы Віснявецкага. І тут мы маем адказ, чаму Ярэма мусіў уцякаць з левабярэжжа. Гэта была хвіля. Не вывеў бы папросту сваіх людзей праз Чарнігу на правабярэжную Украіну. І другая справа, важнейшая. Гэта, відаць, дакладна ў тым апошнім перыядзе 38-го году. Гаворка ідзе не толькі аб тым, што змянілі рэестр запарожскага войска, дзе ўвялі на месца палкоўнікаў шляхту, вайсковага камісара. Гэта значыць, можна сказаць, узялі гэтае рэестравае войска ў рукі, увялі прысягу кожнага ваяра. Чаму? Таму што лічылі, што калектыўная прысяга не абавязвала кожнага да вернасці. Але найважнейшае ў гэтым усім тое, што ў прынцыпе, калі мы назіраем гэтыя дзеянні, якія пасля 54-го года пераносяцца на беларускія землі, я кажу аб берасцейскім, чарнігаўскім, мінскім ваяводствах, ну і Бабруйск таксама пад пагрозай. Бачым гэта і ў дзённіку Януша Радзівіла, які выдавалі ўкраінцы. Мы зараз таксама выдаем гэты дзённік канцылярыі. У прынцыпе, яго звесткі сягаюць 53-го году, абедзвюх лояўскіх ваенных кампаній Януша Радзівіла. Гетман меў аграмадную праблему з захопам Пінска, Мазыра, але таксама і Бабруйска. Паляцелі галовы. Чаму? Таму што далучаюцца яшчэ мяшчане, далучаюцца асобы, якія лічаць, што новыя часы дадуць ім новыя сацыяльныя магчымасці. Інакш кажучы, бачым гэта ў тых гарадах і мястэчках Беларусі, якія аддаленыя ад лініі Прыпяці, бо мы гаварылі галоўным чынам аб гарадах Гомель, Тураў, Мазыр. Гэта значыць, у прынцыпе, на лініі Прыпяці, якія ўжо былі захопленыя раней. У 1596 годзе, калі змагаецца з казацкім паўстаннем таксама і Кшыштаф II Радзівіл і Кшыштаф I Радзівіл. Але гэты сацыяльны бунт, яго лозунгі былі вельмі прывабнымі. Што рабілі? Паўстанцы знішчалі перш за ўсё усялякія судовыя кнігі, эканамічныя сведчанні.
Чаму? Таму што лічылі, што такім чынам стануць свабоднымі, што дазволіць ім пачаць новае жыццё. która pozwala im zacząć nowe życie. А калі лозунгі на казацкіх сцягах, абарона веры праваслаўнай, нарастала вайна, барацьба з уніяцтвам, што падкрэслівала, што бачна таксама на перамовах казацкага боку з Рэччу Паспалітай падчас перамоваў Бенеўскага з Выгоўскім. Важнай справай робіцца ліквідацыя уніяцтва. Eliminacji kościoła unickiego. 17 стагоддзе, успомнім, асабліва сярэдзіна, рэвалюцыі па ўсёй Еўропе амаль, такія вось выбух сацыяльныя. А вера, абарона праваслаўнай веры, якая сапраўды была дыскрымінавана, яна проста надавалася, гэтая справа, для ўзняцця на сцягі, на штандары, але ў сапраўднасці ў той вайне. І ў часы паўстання Хмельніцкага і пазней ужо, калі маскоўская вайна пачалася, то на самой справе якраз прыналежнасць этнічная ці канфесійная, яна мала калі бралася ў разлік. І казакі, і маскоўскія стральцы, якія нібыта ішлі абараняць праваслаўную веру, на самой справе не разбіраліся, да якой веры ці да якога этнасу належаць простыя людзі. Усё ж Бабруйск з'яўляецца добрым прыкладам таго горада, дзе мяшчане беларускія прадэманстравалі, што яны з казакамі не па адной дарозе. Яны, урэшце, самі прапанавалі капітуляцыю Янушу Радзівілу, калі ён прыйшоў і ўзяў у аблогу горад. Прынялі яго ўмовы і здалі казацкае кіраўніцтва і ўсіх, хто быў пад казацкай харугвай. І, зрэшты, іншыя гарады беларускія таксама, бо ў нас звычайна гавораць пра Пінск, пра Мазыр, класічныя прыклады. Але Гомель, напрыклад, двойчы трапляў у рукі казакаў Хмельніцкага і двойчы вяртаўся не без дапамогі саміх мяшчан. І мяшчане, асабліва ў 649 годзе, вельмі актыўна абаранялі горад разам з гарнізонам ад казакоў. А як ставіліся казакі да мясцовага насельніцтва, да мяшчан беларускіх, добра сведчыць тое вядомае выказванне палкоўніка чарнігаўскага Максіма Нябабы, які гаварыў якраз у тым 1649 годзе сваім людзям: «Ідзіце, малойцы, дародныя галовы, здабывайце тых мяшчан і ляхаў, а здабыўшы, усіх пад пень сякайце, нікога не шкадуйце, места выпаліце». Адным словам, гэта была рэальная вайна. Наколькі справядліва, професор Мелюс, да вас кірую пытанне, наколькі справядліва тое, што мы часта чытаем в гістарычнай літаратуры, што казакі імкнуліся, ці выступалі, ці змагаліся за тое, каб аб'яднаць за аб'яднанне, братэрскае аб'яднанне народаў рускага, украінскага, беларускага, літвінскага? Ну, насчет русского-то воголя, по-моему, москалей, будем называть это, как тогда называли московское государство. Московиты, москали. Как? Москвицины. Так, москвицины. И, такое... Конечно, было, что там уже Хмельницкий с самого начала обращался к Алексею Михайловичу уже в 1948 году, чтобы помог. Но чтобы включить государство, Украину в московское государство податься, так это появилось, по-моему, только в 1951-м, после поражения Белоцерковский договор. Да, после белоцерковских этих, когда увидели, что своими силами все-таки никак не может казаки, и тогда уже появились такие рассуждения об включении поеднания с московским государством. А так, уже украинские казаки и белорусы, в том смысле, что пограничные, там уже различия были и тогда, по-моему. Они ведь, если, как уже вначале говорили, что если не эти отряды, посылаемые Хмельницким, вряд ли было там постало. Конечно, там
В принципе, чернь всегда нетрудно разбудить. Мы видим и сегодня, как в разных странах поднять там разными лозунгами, лживыми или настоящими проблемами, это нетрудно. Здесь прозвучала уже не раз громадянская война. То правда ли была громадянская война? Мне хотел бы процитировать уже, к сожалению, покойного профессора Вуйцика одно его высказывание. Князь Єремія, чоловік пишний, думний, не почувався до якої-кольвек спільноти з Хмельницьким. Повстання на Україні не було війною домовом. То так, якби, наприклад, заховуjąc пропорції, польське повстання листопадове lub styczniowe uważać za wojną domową wewnątrz rosyjskiego imperium. Można powiedzieć, że było to starcie dwóch narodowości, oczywiście przy wszystkich trudnościach i w definiowaniu pojęcia narodu w tym czasie i trudnościach w wyznaczeniu linii podziałów w tej epoce. Так що... А з якого года та публікація? Ні, писана. 2000 рік о фільмі о Хмельницькому мові професор Вуйцик. То в польском. Професор Вуйцик змінив кілька разів здання на темат козацизму. Прафесор Вуйцик некалькі разоў змяніў сваё меркаванне пра казакоў. Апрача іншага, ён казаў, што калі можна было вырашыць казацкую праблему. Гэта старая дыскусія ў польскай гістарыяграфіі. Ці можна было вырашыць праблему запарожскай казахчыны. І прафесор Вуйцик быў тым, хто сцвярджаў, што гэта павінны былі вырашыць яшчэ ў часы Уладыслава IV Вазы, яшчэ за 20 гадоў да гадзяцкай дамовы. Не даецца ніякіх правоў, калі праціўнік знаходзіцца ў такой сітуацыі, як пасля 1638 году, так пасля крывавага паўстання. І змяніў гэта меркаванне. Таксама змяніў сваю пазіцыю наконт рэлігійнага пытання сярод казакоў. Пацвердзіў, што там былі розныя элементы. Уцекачы, напрыклад, Збароўскі, з'яўляецца класічным прыкладам, бо таксама быў адным з атаманаў, которые, верагодна, пачыналі адсечы. Релігіонус нуллус. Але не канкрэтна аказалася, што кантакты з рэлігіяй праз ніжэйшае праваслаўнае духавенства паспрыялі паўстанню Хмельніцкага. Мы таксама часта змяняем сваё меркаванне. Я хотел спадара профессора Чухліба вот этих два пытання, што гучалі. Па-першае, пра аб'яднанне народаў, так, і прычына, чаму все ж таки, што не падабалася ва ўласнай дзяржаве казакам, што яны вышчалі эту вайну? Ви знаєте, Богдан Хмельницький ще у 1649 році визнає зверхність від турецького султана. І рухається в напрямку, щоб турецький султан, султан Османської імперії, допоміг військами турецьким, які були задіяні в Критській війні, допомогти проти військ корони польської. А спочатку ж Богдан Хмельницький не боровся проти корони польської і проти короля. Він боровся проти місцевих магнатів, проти олігархів і постійно посилав листи до короля. Ну, потім помер Владислав IV, був Ян II Казимир. І саме Богдан Хмельницький зробив так, рухаючись своїм військом в напрямку Варшави, рухаючись в напрямку східних воєводств Речі Посполитої, він добився, щоб Ян II Казимир став королем. А потім, звичайно, вже Ян II Казимир почав воювати проти Богдана Хмельницького. Так от, я до чого хочу сказати. Якби, зараз історики, зараз дуже така кон'юнктурна, так би мовити, модна, альтернативна історія. І от ми можемо сказати, якби турецький султан допоміг військами Богдану Хмельницькому, і військо Запорозьке війшло у склад Османської імперії, то, очевидно, потім писали б літописці, і історики б доказували, що український народ, козаки, воз'єдналися з братнім турецьким народом. Переяславський міф був видуманий протягом 19 століття в Російській імперії. Активно він побутував за часів Радянського Союзу для того, щоб українці, їх називали ще малоросами або хохлами, щоб українці були начебто русскими, росіянами, московітами, хоча в українців свої звичаї, свої традиції, своя мова, своя історія, а все імперія і Радянський Союз, Російська імперія, Радянський Союз зробили для того, щоб функціонував цей Переяславський міф.
А тепер якраз ось білоруські події і війна на Білорусі, в Білорусі з 1655-го, з осені 1655 року війська спочатку Івана Золотаренка, про що говорив пан Геннадій, а потім він загинув і воював Іван Нечай, вже очолював білоруські полки, білоруський, гомельський, чаузький полки. Вони починають московські гарнізони військовими діями виганяти з усіх білоруських міст, з фортець, завойовують фортецю Старий Бихів і воюють за Старий Бихів. До речі, міщани Могилева, вони складають присягу Богдану Хмельницькому. Міщани Старого Бихова складають присягу Богдану Хмельницькому, війську Запорозькому. Ну і відома історія, що шляхта Пінського повіту складає присягу не московському цареві, а Богдану Хмельницькому. І таким чином українська тогочасна козацька держава бореться з Московським царством після Переяславської так званої угоди 54-го року. Бачите, як нам нашу історичну свідомість викривляли за минулих часів. Ну, ви кажете, українська козацька держава. Дзе розмова, я так розумію, про эту ідэю Богдана Хмельницкого, ну і не тільки його, створити уласную державу. І там повинна так само була увійти частка Білорусі. Коли можна коротко, якою повинна була бути ця держава? Ну, To jest problem. Гэта праблема. Чаму? Размовы пасля смерці Хмельніцкага гэта выявілі. Я толькі нагадаю, што дамовы ў Нямежы дрэнна ўспрыняў Хмельніцкі. А палякі нават дамагліся, каб да гэтых польска-маскоўскіх перамоваў дапусціць у Нямежы пад Вільняй таксама татараў і Хмельніцкага ў якасці назіральнікаў. Відавочна, што Алексей Михайлович меркаваў, што гэта білатэральныя размовы і не жадаў прысутнасці ані прадстаўнікоў хана, ані Хмельніцкага. Справа была ў тым, што наступнікам пасля Яна Казіміра меўся стаць Алексей Михайлович, на што не мог пайсці Хмельніцкі. І тут заўважныя першыя сляды перамоваў з палякамі. Бо тут ужо бачна канкрэтна, як Хмельніцкі змяняе свой вектар. Гэта характарызуе яго як вельмі здольнага палітыка. Тым больш, што прысутнічаў яшчэ і турэцкі аспект. Але ўсё ж пачалося ад саюзу з татарамі, якія 3 разы здрадзілі Хмельніцкага. Першы раз у Збораве, калі вяліся перамовы з польскім бокам і гетманам. Другі раз у Берасцечку, дзе хан адступіў з поля бою і пакінуў казацкі лагер сам на сам з палякамі. І трэці жванец, который падштурхнуў Хмельніцкага да перамоваў з Масквой. Але гетман разумеў, гэта зусім інакш і шукаў свайго месца для протаўкраінскай дзяржавы на карце цэнтральна-ўсходняй Еўропы. Але яго амбіцыі былі спынены ўжо ў студзені 1654 году, калі Бутурлін сказаў яму прысягнуць на вернасць цару. І ў той жа момант Хмельніцкі дабіваўся таго ад Бутурліна, прысягі цара, як зрабіў гэта ўладар Рэчы Паспалітай. І гэта вельмі цікавыя моманты да гэтай дыскусіі. Я хочу зразумець, шмат разоў ўжо казалі пра тое, што Хмельніцкі, наогул казацтва кідалася ва ўсе бакі за магчымай падтрымкай. Пра што гэта сведчыць? Пра такую складаную геапалітыку таго часу? Ці ўсё ж такі пра то, што казацтва, ці, скажам, ідэі дзяржаўнасці ў казацтве былі, ну, не мелі свайго стрыжня? І таму вось шукалі падтрымку? Стрижень мали від часів ще Северина Наливайка, коли він уклав кондиції і писав листи до короля, що він хоче заснувати Задніпровське козацьке князівство. Тобто Богдан Хмельницький нічого не видумав. Він тільки те, чого добивались козаки ще з кінця 16 століття. Але Богдан Хмельницький хотів відновити Київську Русь. Хотів відновити руську державу в межах, і він говорив, коли він звертався до польських магнатів, зокрема до князя Заславського, посилав посольства, щоб він очолив те, що відвоював Богдан Хмельницький у Речі Посполитої, корони польської, а саме Київське, Чернігівське, Брославське воєводство, частину Подільського, частину Волинського. І князь Заславський відмовився очолити як князь, як нащадок колишніх київських князів. І тоді Богдан Хмельницький заявляє: «Я єстем малий чоловік», тому що він походив із такої середньої шляхти, з дрібної, можна сказати, його батько був шляхтичем, Михайло Хмельницький, воював у коронного гетьмана Жулкевського. Але Бог мені дав те, що я є самодержцем руським. Висловив Богдан Хмельницький, і в універсалі до Івана Нечая він пише, що Іване Нечая, ти як полковник білоруський, Могилівський і Чаузький маєш панувати і урядувати в Білій Русі.
І таким чином, відповідаю на ваше питання, Богдан Хмельницький бачив, що у українській козацькій державі самоназва війська Запорозьке має бути Південно-Східна Білорусь саме з центрами цих містах. Гомель, Старий Бихів, Чаус і інші міста. Чому все ж таки казаки вибрали Москву? І коли, ви сказали про альтернативну історію, коли раптом собі уявіть, що вони вибрали б не Москву, а, наприклад, Вільню чи Варшаву, як могла б пойти історія? Ну, вибрали, я вибачаюсь, можливо, перебираю час, але ми бачимо, що у 1660 році Юрій Хмельницький, як гетьман і нащадок Богдана Хмельницького, укладає угоду, Чуднівську угоду з короною польською. І ми знаємо, що Іван Виговський і Іван Богун воювали на стороні Яна II Казимира і відновлювали, по суті, цю ідею, яка запізнила Збігнев Вуйцик, професор Вуйцик, на жаль, покійний. Він говорив, що Гадяцька угода запізнилась на 50 років. Так? Тобто Гадяцьку угоду, ці положення про триєдину державу, яка складається з Польщі, з Литви і з Русі, України, треба було робити це в Любліні. І це зробив уже Виговський і Ян Казимир в 1658 році у Гадячі, де було записано, що Русь є повноправним князівством, таким самим, як і Велике Литовське князівство. Але потім шведський потоп для Польщі закінчився, і вже польська шляхта, польське оточення короля, воно відмовляється від цих угод в Гадячі. Господар професор, чому вибрали Москву? По-моему, не видели другого пути. И после белоцерковских этих договоров, когда тогда не великий, а полный этман Януш Радзивилл, с которым некоторое время еще переговаривал Хмельницкий, чтобы, может, Литва осталась неутральна, наконец все-таки напал и взял Киев и участвовал в этом белоцерковских, и не видел других в то время союзников. Не Варшава, не Вильнюс, а тем более Стокгольм или потом как венгры присоединились, но это было уже позже, когда война началась. И, по-моему, с безысходности сделал этот, самую большую свою ошибку и Переяславле в 1954-м подписал эту умову. Я пагаджаюся з тым, што сказалі калегі, хацеў бы дадаць толькі адну, мне здаецца, важную рэч, ідэалагічную падаплёку. Вера у праваславі ўжо ж было дакладней, Київська митрополія поширювалася і на Білорусь. Я про тое, што праваслаўе было верай, за якую казакі выступілі як галоўныя абаронцы яшчэ далёка да казацкага паўстання на чале з Хмельніцкім. А Москва таксама ўжо выступала як дзяржава, якая абараняе праваслаўную веру і з'яўляецца адзінай. Узмацнили православие московского узора, так и вот это вот московский патриархат? Не взміцнили, там була велика боротьба. Метрополії розныя ж былі. Але я про тое, што Москва прэтэндавала на адзінага абаронцу, патрыархат быў у Москве, на адзінага абаронцу праваслаўнай веры, якая была як бы, у некай ступені так, яна прышчамлялася, дыскрымінавалася в Рэчы Паспалітай, але я паўтараю, што праблема веравызнання, яна інструменталізавалася. Гэта была выйгрышная ідэалагічная карта. І калі можна, я б яшчэ вярнуўся да межаў той дзяржавы, якая уяўлялася Хмельніцкаму ці старшыне казацкай. Наколькі я ведаю, то, здаецца, дакладна гэтыя межы, асабліва, што тычыцца Беларусі, а не украінскіх воєводстваў, яны нідзе не визначалися. Пане Геннадій, я зачитаю сотні, тут пан професор зачитував, я дозволю собі також зачитати, які сотні, які межі були, які бачив полки і сотні. Отже, дивіться, перераховую з документа. Значить, були 3 могилівські козацькі сотні, Чауська, Горська, Заболоцька, Богородицька, Акуменська, Городецька, Свято-Озерська, Слизька, Уланівська, Рогозинська, Білявицька,
Могилівська. Ну, і це я вже рахував. І таким чином це було близько 30 сотень козацьких. І коли ми бачимо, це ж події продовжились і продовжились. Вони продовжувались за Петра Дорошенка, за Демка Ігнатовича Многогрішного. І вже за Івана Самойловича, який, по суті, був вже таким промосковським гетьманом. Але ми бачимо, чого Івана Самойловича царі зняли і проти нього організували заколот. Іван Самойлович був, нагадаю, в 1672-1687 році. Тому що Іван Самойлович пішов проти московського царя. Була підписана Андрусівське перемир'я польсько-литовське, російське в Андрусові про поділ України. І до Великого князівства Литовського відносились ті землі, про які ми говорили, спірні землі Південно-Східної Білорусі. І Іван Самойлович вводить великий корпус, козацький корпус на чолі з своїм сином Семеном до земель так званого Засожжя. Знову ж таки, до Мозирського того повіту, і відвоює, і йому присягають жителі 200 містечок і сіл. 200 білоруських містечок і сіл присягають Івану Самойловичу у 1684 році. Ну і в зв'язку з тим до нього висилаються посли з Москви, і ведуть переговори, що ти ж є у протекції московського царя і не слухаєшся, і ведеш до війни між Польщею, між короною польською і Росією, Великим князівством Литовським. І його потім знімають з гетьманства із-за цього. Ну так, это такія дэталі, у якія мы цяпер не будзем удавацца. Я хацеў падкрэсліць, што межы ці ўяўленні пра межы пастаянна мяняліся ў залежнасці ад рэальнай палітычнай сітуацыі, ад магчымасцяў. В 49-м адно, в 51-м другое. У час вайны ўжо з Рэччу Паспалітай, калі Хмельніцкі выступаў разам з расійскім царом, тады сапраўды іншыя былі ўжо ўяўленні і магчымасці, хаця тое, што вось вы зачытвалі, гэта, мне здаецца, было проста канстатацыяй статусу кво. А так, раней, у часе паўстання Хмельніцкага, на чале з Хмельніцкім, можна меркаваць па ўяўленнях пра тыя тэрыторыі, якія хацелі казакі ўкраінскай ці старшына ўключыць у сваю дзяржаву, па тым, куды яны засылалі сваіх агітатараў і апелявалі да якіх тэрыторый. Гэта, як правіла, тое, што вы, Тарасы, называлі, гэта, канешне, Мазырскі павет, таму што ён і ўваходзіў у кіеўскае ваяводства да Люблінскай уніі. Гэта паўднёвая Беларусь, карацей, усходняя паўднёвая Беларусь, усходняе Палессе і Падняпров'я беларускае да Быхава, Магілёва і Слуцк, які, канешне, быў добрай такой частачкай, што мроілася ўкраінскаму казацтву, таму што там яна ўспрымалася Слуцчына як спадчына Алелькавічаў, нашчадкаў Альгердавічаў. Там була міцна фортеця, як і в Старому Бихові. Так, і гэтыя гарады моцна-моцна звязаныя былі з Києвом. Господар профессор, вам заканчивать программу. Jest Czemu kwestia... wybrali Moskwę? No właśnie, dlaczego Moskwa, a nie Warszawa? Менавіта. Чаму Масква, а не Варшава? Адказ просты. Хмельніцкі быў рэалістам і прагматыкам. Прычын вельмі шмат, у тым ліку рэлігійных, якіх мы не можам ігнараваць. Але добра ведаем, што для запарожскага войска і іх гетманаў важнейшымі былі прывілеі, якія надаваліся гэтаму ж войску. Так што бачым пры Сагайдачным, якія штурмуюць маскоўскія муры у 1618 годзе разам з Каралевічам. Рэлігійная справа тады не перашкаджала. Пазней, у 1633-34 годах, аблога арміі Шэйна пад Смаленскам. Бачым там цэлы корпус казакоў. Так што рэлігійны фактар быў, але давайце не будзем перабольшваць. І другая справа, 6 год барацьбы з Рэччу Паспалітай паказалі яе слабасць, пра што добра ведаў Хмельніцкі, ды рабіў з гэтага пэўныя высновы. Падзенне Смаленска ў барацьбе за ўплыў у цэнтральна-ўсходняй Еўропе. Таму Хмельніцкі думаў, што саюз з Масквой паспрыяе вялікай аўтаноміі для гэтай казацкай дзяржавы, якую хацеў стварыць. На жаль, да гэтага не дайшло. І пад канец жыцця, так як пішуць нашыя украінскія калегі, пераканаўся, што трэба было шукаць іншага выйсця. Пачаліся весціся размовы з Збінеўскім пра змену накірунку. Мы выводзім шведаў толькі да ўсходняй Прусіі. І ўжо тут можна казаць пра відавочную перавагу польскага боку. Господар професор, як часта бывае у супольнай гісторыі нашых дзяржаў, Масква ў патрэбны момант прапанавала больш.
Професор Мирослав Нагельский, Геннадий Цаганович, Тарас Чухліп і Елмантас Мелюс були гостями сьогоднішньої дискусії «Інтермаріум». Дякую великі за уділ в нашій програмі. Я Павло Можейко, глядіться «Белсат». Їхали козаки із Дону додому, відманули Галю, забрали з собою. Ой, Галю, Галя ж молодая, відманули Галю,